Нацыянальная беларуская ідэя, там шлях у космас, там будучыня. Афрыканцы разважаюць у межах свету, так, то беларусы разважаюць у межах Беларусі. Беларуса гуглом не возьмешь. Я не могу сказать, что у беларускай вёсцы сёння ёсць такое слово, як культура. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете все. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. У нас сёння ў гасцях вельмі знаны чалавек. Я просто не ведаю, як мне змясціць усю нашу праграму, каб пералічыць яе, так сказать, званні і ўсё астатняе. Пачнем з самага, можа быць, вядомага. Суаўтарка праекта «Рудабельская правда», магістрантка універсітэта Вітаўта Вялікага, блогерша, настаўніца вясковай школы і просто выдатны чалавек Вольга Павук. Добрый дзень, Вольга. Добрый дзень. Зміцер, я вельмі выбачаюся, але рудабельская паказуха. Рудабельская паказуха. Ну вы ж там праўду ўсё адно казалі. Менавіта толькі праўду. Ну дык вось, прынцыпе, показывали рудабельская паказуха, якая показывала праўду. Можна таму і сказаць, што для народу это была рудабельская праўда. Ну так, гэта праўда пра паказуху. Вось, бачыце? В прынцыпе, вот так вот і раскрываюцца ўсе таямніцы. Вольга, а ведаеце, мне вельмі цікава ў гэтым сэнсе, вы, як калі да пачатку і да нашай тэмы нацыянальнай ідэі, чалавек, які нарадзіўся, вырас, выйшаў замуж, працаваў менавіта у вёсцы. І, адпаведна, вы добра ведаеце вясковую культуру, вясковага чалавека. Гэта можна сказаць, асноўную частку беларускага народа, да апошняга часу, прынамсі. І што яны думаюць, пра што яны мараць, чым яны жывуць, і з гэтай нагоды нейкая, я не ведаю, можа быць, конечно, не такімі словамі там высокімі, там нацыянальная ідэя, але ўвогуле пра нейкае будучыню, шлях, як яны бачуць Беларусь, краіну, сябе ў гэтай краіне. Вяскоўцы ўвогуле разважаюць ці не? Ведаеце, спачатку мне спадабалася гэтае пытанне, але пакуль вы дагаварылі, мне стала вельмі сумна. Я не толькі ведаю гэтую беларускую вясковую культуру, але таксама прадукт той самай культуры беларускай дзяржаўнай школы, напрыклад. Калі я успамінаю маё дзяцінства і тыя часы, калі яшчэ было багата бабуль, дзядуль на нашых вясковых вуліцах, калі мы яшчэ вельмі так пільна сачылі за прыроднымі з'явамі, календаром, з усімі святамі, якія ведалі нашы бабулі, то я магу сказаць, што тая вясковая культура, яна была, і яна перадавалася наступным пакаленням. Але калі я ўспамінаю маю вёску год таму, апошні раз я была там год таму, то гэта ўжо іншая гісторыя, і, на жаль, я не магу сказаць, што ў беларускай вёсцы сёння ёсць такое слово, як культура. Ёсць толькі, як назваць, аддзелы культуры, так, якія існуюць пад началам ідэалагічнай сістэмы беларускай дзяржавы сённяшняй. Увогуле, беларуская вёска, я буду гаварыць збольшага пра свой раён, гэта Гомельская вобласць, такая усходняя частка, бліжэйшая да Расіі, і ніколі не вызначалася вельмі зажытачнымі сялянамі. Гэта людзі увогуле бедныя, гэта людзі, якія занятыя выжываннем кожны дзень, ходзяць на працу, вырошчваюць там сваю садавіну, гародніну, збольшага ўжо толькі на агародах. Цяпер уже людзі не бяруць вялікія соткі недзе на калхозных палях,
сельгасгаспадарку уже не ўкладаюць сваю працу. Ну вось, і таму я не магу сказаць, што сярод вяскоўцаў гучыць вось гэта ідэя дыскусій наконт нацыянальнасці. І я думаю, што тыя беларусы, якія апантаныя нацыянальнай ідэяй, беларускай мовай, незалежнасцю, сапраўднай незалежнасцю беларусці, яны не знойдуць паплечнікаў сярод такіх вяскоўцаў, нармальных беларускіх вяскоўцаў, якія сёння жывуць у вёсках. Часта гэта людзі, якія не разважаюць на такія тэмы. Але гэта мой асабісты досвед. Не, я выдатна гэта разумею. Вы тут для мяне Амерыку не адкрылі, як кажуць. Я просто вот до того, что не один раз, яшчэ, правда, ў папярэднія гады гучалі такія, скажем, люди казалі, что зараз у беларусаў нацыянальная ідэя, ну, ад банальнай, там, моя хата с краю, адчапіцеся ад мяне, дайте мне там, не дурыце галаву, дайте мне спокойно жить, да, там, вот мой кавалак зямлі, гэта маё, і вот моя нацыянальная ідэя, вось гэты кавалачак зямлі. Я ў гэтым сэнсе. Вот на ваш погляд, вот, ну, я ж кажу, что не трэба тут как бы спадзявацца, что люди, будь то у вёсцы, будь то у горадзе, простыя шараговыя беларусы разважаюць такими катэгорыямі, там, нацыянальная беларуская ідэя, там, шлях у космас, там, будучыня і гэтак далей, але вот іх бачанне, ну, я не ведаю, там, сваёй светлай будучыні. Вот у чым яно? Я так адчуваю, што насамрэч светлая будучыня для вяскоўца гэта выхаваць сваё дзіця, даць яму адукацыю і мець грошы на вышэйшую адукацыю это дзіцяці ў горадзе. І на гэта людзі і працуюць. Лета ходзяць у ягады, зіму ходзяць на працу для таго, каб мець нейкія грошы для сваіх дзяцей. На сябе... В прынцыпе, такая нацыянальная ідэя атрымліваецца, каб дзяцей выправіць з вёскі ў горад. Ну так, я думаю, што так, таму што ну, ўжо ў горад не з'язджаюць тыя, у каго ўвогуле не атрымалася. Ну, не змаглі яны там ці адукацыю такую добрую атрымаць, каб на свае грошы жыць у горадзе, ну, ці матывацыі не было. А так, кожны добры бацька як бы марыць пра тое, каб дзіцё паехала у лепшы горад, як мінімум у Гомель, а яшчэ лепш такі ў Мінск. Извините, я сейчас сразу же перебью. А вот в какой именно город? Вот вы сказали Гомель, Минск. А если Москва? Или Санкт-Петербург? Или Нет. Варшава? Или Вильнюс? Киев. Да, или бы. Киев. Вот можно вот из этих городов вот обязательно в Минск ехать? Или можно вот поехать в Киев, там поступить в Тараса-Шевченко университет, и это тоже будет вот в деревне считаться большим успехом? Или нет? Это будзе яшчэ большым, потому что за мяжу паехаў уже. Ну так, поспехам гэта будзе лічыцца 100%. Але я магу сказаць, калі я арыентуюся на сваю вёску і вось на гэта сваё асяроддзе рудабельскае, то не так багата людзей думаюць пра замежжа. Вельмі не любяць нашы дзеці, ну так, збольшага вывучаць замежныя мовы. Я была настаўніцай англійскай мовы ў сваёй вясковай школе, і я памятаю, як мяне ўразіў першы урок у 6 класе, калі дзеці мне сказалі: «А на што нам ваш англійскі?» Ну, таму у дзяцей таксама няма такой ідэі, што яны ў адзін дзень некуды змогуць паехаць і атрымаць працу, якая датычыцца замежнай мовы. І ну, яны атрымліваюць гэту інфармацыю ад бацькоў. І таму Гомель гэта ўжо вельмі добра, Мінск гэта як бы супер, большага нам няма чаго і марыць, але ёсць, канешне, у Октябрьскім маладыя людзі, якія з'ехалі за мяжу сваімі сіламі праз адукацыю, такія людзі ёсць, але гэта не нацыянальная ідэя, гэта больш выключэнне з правіл. Я так понимаю, просто едут туда, где проще, ну, то есть где язык учить не нужно. Я думаю, што едуць туды, куды хапае вось гэтай фантазіі прыдумаць. Просто я бы так сказала, што людзі не вераць у свае сілы, што яны могуць паехаць некуды далёка, дзе трэба сапраўды багата ведаць і быць вельмі такім актыўным, каб выжыць у новым асяроддзі. То беларусы вось у маём раёне
яны абіраюць то, што для іх рэальнае. Вось у Гомель можна паехаць, можна ў Бабруйск паехаць, жыць, у Светлагорск, але ўжо Кіеў, ну, гэта складана, гэта трэба і дакументы нейкія аформіць, і працу знайсці неяк, уже трэба быць вельмі такім живеньким. А на каком языке разговаривают в Рудобельском вот поселении? Вы говорите по-белорусски, а там говорят на каком? На улице? Збольшага, канешне, размаўляюць на рускай мове, але яна такая местачковая. І, Как у Лукашенко? ну, можна і так сказаць, не такая жорсткая трасянка, мабыць, не столькі там гэтага г і ч, але, ну, збольшага гэта руская мова, але з нашымі местачковымі нейкімі словамі. І, напрыклад, я не змагла б вось са сваёй бабуляй размаўляць ні на рускай, ні на беларускай. Таму яна мяне не зразумела проста. І, ну, вот з бабай я заўсёды размаўляла на такой сваёй мове. Так і з мамай. Ну, так. Ну, да, это такое вось беларускае. Насамрэч... А рудобельская мова на что похожа? Вот она похожа. Вот. Это вот такое не похожее, да, на русском похоже, а похожа. Ну, вось такое нейкае. Ну, гэта і прамаўленне такое больш вясковае, і словы нейкія свае. Ну, і вы рудабельцаў зможаце паняць без якой-нибудь там складанасці, так? Але мова адрозніваецца. Я вельмі гэта адчуваю, нават калі я са сваёй мамай размаўляю, то я выкарыстоўваю гэтыя мясцовыя словы. Што ты робіш? А дзе? Ну, вось такое. Але гэта як бы руская мова, але яна такая перамешаная. А где вы выучили белорусский? Ну, я скончыла беларускую дзяржаўную школу ў сваёй вёсцы, і наша адукацыя на цалкам была на беларускай мове. В каком году вы закончили школу? Ну, я перайшла ў каледж у 2004. Ну, і вось там ужо беларуская адукацыя скончылася. Я магу таксама прыгадаць свой досвед з дзяцінства, калі я, ну, вось, вучылась у беларускай школе, але бывало такое, што я ехала ў санаторый. І так як я была дзіцём не з чарнобыльскай зоны, таму я ездзіла за свой кошт, бацькі плацілі, і ехала адна. Ну і, вядома, мне трэба было размаўляць з другімі дзецьмі, гэтыя дзеці прыязджалі з большага, з гарадоў. І вось я адчувала эту дыскрымінацыю моўную, таму што я гаварыла г, ч, так, і яны з мяне смяяліся. І мне таксама было вельмі цяжка вучыцца на рускай мове. Вось гэты месяц, пакуль я была ў санаторыі, я памятаю, што нічога не разумела з матэматыкі. Былі іншыя тэрміны, нейкія назвы, якія для мяне незразумелыя. Вось гэта было цяжка. Ну і таму мне заўсёды было неяк трохі крыўдна за гэтых вясковых дзяцей, якія потым з вёскі з'язджаць трэба, таму што, ну, там няма як жыццё сваё працягваць без гарадской адукацыі, але ты, ну, неяк уже як немаўля нейкае так атрымліваешся, і ў гэтым каледжы, універсітэтаў няма беларускамоўных, ну, таму такі вось калапс паміж школьнай адукацыяй і потым уже сярэдняй і вышэйшай, так? Ну, вось. И последний гадкий вопрос. Вот вы сейчас сказали, что вясковцы, они когда фантазируют, куда им детей своих отдать, они ориентируются на то, что вот туда, где документов меньше оформлять. На реальность. Да, то, да. что они смогут зрабіць. Ну, это реальность в их голове. Так. Вот предположим, что Александр Григорьевич еще глубже интегрирует Беларусь с Российской Федерацией, и документов вот молодым людям, там, выпускникам школы из вашего вот поселения, там, ну, как бы из вашего района, вообще никаких не нужно оформлять при переезде в Москву. Плюс в Москве, ну, или в Петербурге, все там какие-то преференции, все стипендии, все проживания в общежитии бесплатные на людей с белорусским паспортом распространяются и на людей как и на российский паспорт. То есть, в общем, разницы поехать в Минск и Москву нет никакой. А куда поедут? И если вот приедут, в самом деле, какие-нибудь специальные обученные люди к вам в район и скажут, вот в школу скажут: ребята,
Не обязательно ехать в Минск. Есть Московский государственный университет имени Ломоносова, есть Высшая школа экономики, есть Российский гуманитарный университет, есть Академия народного хозяйства. Навошта брать уже так высоко? Есть же Бранск, Смоленск, там тоже есть некие колледжи. Там. Вот. Приезжайте в Россию, поедут или нет? Вот как вам кажется? Пытанне цікавае, і я не ведаю, ці супадзе маё меркаванне з тым, што думаюць астатнія извините, я еще перебью. Тут недавно Сергей Кужегедович Шойгу, министр обороны Российской Федерации, объявил, что в Владивостоке будут в Приморском крае, это на Тихом океане, то есть рядом с Японией, Китаем и Северной Кореей, будут строить новый город аж на 300 тысяч человек. И сейчас, в общем, Российская Федерация будет активно привлекать людей для того, чтобы этот город, свежий город, новый город на Тихом океане, на российском Тихом океане ее заселять. И вот, предположим, приедут какие-нибудь вербовщики, как это называется, там, в вашу деревню. Вот поедут ли туда они? Вот давайте про университет и про новый город, черт знает где, на Тихом океане. Документов совсем никаких не нужно оформлять, и даже денег дадут, если на Тихий океан поедете. Угу. Денег много дадут. Квартира. Так, добра. Па-першае, у расійскіх універсітэтах вось з маёй мясцовасці вучыцца дастаткова багата людзей. І сапраўды, гэта не Маскоўскі інстытут Ломоносова, але гэта Бранскія акадэміі, Смаленск, там, нешта такое прыгранічнае, так? Але чаму яны туды едуць? Таму што там вучыцца не трэба. Бывае такое, што для нейкай пасады, нават у Беларусі, трэба гэта корка вышэйшай адукацыі, там, сельхозгаспадаркі, напрыклад, так? Але у беларускам універсітэце ты павінен вучыцца, не толькі грошы заплаціць, але вучыцца, але ў расійскіх універсітэтах трэба толькі заплаціць. І ўсе вельмі добра ведаюць гэта ў Беларусі, таму яны там звозяць тыя грошы 2-3 разы і атрымліваюць свой дыплом, які ў Беларусі, прызнаецца. Вось, таму з аднаго боку трэба разумець, што гэта Гомельская вобласць, і мы бліжэй да Расіі, і для нас гэта ўсё больш звычна. Я думаю, што, магчыма, людзі з Гродненскай вобласці, з Брэсцкай, для іх там ехаць у Расію, гэта нейкае вычварэнства, так? Але для гамельчан гэта норма. І таму я думаю, што паехалі б. Вось, моладзь, якая разумее, што расійская адукацыя, яна нават на міжнародным узроўні цэніцца больш, і ёсць перспектывы рэальныя атрымліваць вышэйшую зарплату пасля сканчання гэтага універсітэта. Таму гэта нармальна, так? Практычнае такое рашэнне, і думаю, што людзі паехалі. Што датычыцца вось такіх далёкіх гарадоў, это вельмі цікавае пытанне, ніколі пра такое не думала, але я ведаю, што людзі ездзяць, напрыклад, на север, каб добра зарабляць. І также ж я ведаю, што гэта праца лічыцца прэстыжнай, і не кожны можа туды патрапіць. Ёсць такія людзі ў нас, якія працавалі, а можа і зараз працуюць, і вельмі добра яны жывуць па беларускіх мерках, і кватэры добрыя, і рамонты там, і выглядаюць яны вельмі прыемна, так скажам. І я думаю, што таксама, калі прапанавалі вось такія вот гэтыя северныя, так, зарплаты, як у нас так кажуць, то я думаю, што таксама паехалі. Таму што ўсё ж такі беларуская вёска, ці такія вось малыя пасёлкі, як Рудабелка, там зарабіць нема дзе. Твой, столя твоя такая скляная, гэта праца ў райвыканкаме, так? Толькі там самыя высокія заробкі. Ці ты можаш стаць фермерам. У нас ёсць таксама вельмі добрыя прыклады фермерскіх гаспадарак, і людзі вельмі добра там зарабляюць, але ўсе мы разумеем, і людзі ўнутры раёна таксама разумеюць, што весці вельмі прыбыльны бізнес, гэта, таксама такія складаныя пытанні, ніколі не ведаеш, калі ты гэтага бізнеса можаш застацца без яго, скажем так, на дабрабыт гаспадаркі дзяржаўнай, скажем так. Вось. Таму я думаю, што Расія больш прывабная, мабыць, нават з-за таго, што там, законы яшчэ трохі працуюць, і суды так для людзей магчыма працуюць. Я нічога пра гэта не ведаю, але мне адчуваецца, вось так нашы людзі думаюць.
што для іх это лепшая доля. Я вярнуся, можа быць, да адукацыі, увогуле как бы паспрабуем разабрацца у гэтай душы беларускай, глыбіннага беларускага народа, так бы мовіць. Вось вы сказалі пра дзяцей, якія вас сустрэлі словамі, навошта мне ваша англійская мова. Ведаеце, вы толькі не палохайцеся, я вучыўся яшчэ ў савецкай школе за савецкім часам. І тады, калі вот замежная мова, у мяне было такое стаўленне, навошта мне гэта замежная мова, таму што вот тут вот жалезны занавес. Мы выдатна нават школьнікі разумелі, што нават у Польшчу патрапіць на тыя часы, ну гэта было немагчыма, ну амаль што немагчыма для нас, простых людзей з невялікага горада раённага, райцэнтра. А ўжо не кажучы там пра нейкія там Германіі, у нас у школе была нямецкая мова, ці там Англіі з Амерыкамі, гэта ўвогуле іншы сусвет. Таму ну і как бы ну навошта? Я как бы у МЗС працаваць не пайду і не патраплю туды са свайго маладэчна і ўсё астатняе. Чаму зараз? Вот колькі гадоў прайшло, жалезнай занавесы гэтай нема. Адукацыя, здаецца, людзям ужо паказваюць, інтэрнэты, ўсё, што хочаш. Відавочна, што ніякіх перашкодаў няма, і тая ж самая Польша ці Германія, гэта вось гадзіна, 2 гадзіны лёта на самалёце, куды ўсіх пускаюць у самалёт. Пашпарт толькі зрабі, а беларусы маюць там большую колькасць шенгенскіх візаў сярод усіх астатніх суседзяў. Чаму так? Праблема в адукацыі, у светапоглядзе, у нейкай менталітэце ці ў чым? Вот гэта, давайте з гэтага першае. Так, ну сапраўды я магу сказаць, што для беларускай вёскі не так багата зменаў прайшло з вашага дзяцінства, і я б сказала, што сёння няма вось гэтай жалезнай завесы, але ёсць эканамічная жалезная завеса. Напрыклад, у нашых людзей, вось калі я бяру сваю вёску Гаць, бяру Рудабелку і астатнія вёскі з раёна, у іх проста няма грошай на гэта. Паляцець на самалёце гэта можа быць і нават і не адна зарплата месячная, так? І, напрыклад, ёсць людзі, якія не выязджалі не толькі за мяжу ніколі ў сваім жыцці, але нават у мяне была такая аднакласніца, якая, ну, ёй было ўжо, можа, за 25, яна нават у Мінску ніколі не была. Гэта для іх таксама іншы сусвет, тое самае, як для вас там у дзяцінстве была Германія. Таму што гэта дорага. І ну так як я была так званай актывісткай і размаўляла вельмі багата з людзьмі, асабліва наконт медыцыны, і была такая жудасная гісторыя, што вось у дзіцяці ёсць нейкае там захворванне, ім трэба ездзіць 2 разы на год на абследаванне ў Гомель. І яны кажуць, мы не можам 2 разы ездзіць, мы ездзім толькі 1. Таму што паехаць нават на некалькі дней у Гомель, то гэта для іх уже непад'ёмная сума, ім трэба капіць для гэтай паездкі. Ой, аж баліць, сапраўды. Ну вось, таму людзі не разумеюць, што яны могуць паехаць, і што ты інтэрнэты. Ну так, але гэта пытанне адукацыі, то, што нашых дзяцей не вучыць ніхто вучыцца. Яны карыстаюцца інтэрнэтам толькі з нагоды нейкіх развлекух, так, яны глядзяць там відосы, можа, хто песні слухае, гульні гуляе. Але вось калі я была настаўніцай, то я дзецям паказвала, што такое інтэрнэт. Інтэрнэт — гэта такая бібліятэка, дзе ты можаш знайсці ўсё. Я ім паказвала, што англійская мова — гэта не толькі тэксты ў беларускіх падручніках, што гэта песні, гэта гульні. І выкарыстоўвала, напрыклад, камп'ютарны клас кожны раз, калі ён быў вольны для майго урока. І, канешне, гэта праблема адукацыі, глыбінная праблема, так, таму што, па-першае, трэба глядзець на тых, хто вучыць нашых дзяцей. І вось гэты страшэнны крызіс прошлага года, калі са школы выпнулі ўсіх, хто мог яшчэ думаць, крытыкаваць гэтую існуючую сістэму, быць крэатыўным і рабіць нейкія там
неверагодныя ўрокі для дзяцей, так, то на сённяшні дзень усё ж такі застаюцца толькі паслухмяныя. І я ведаю гэтых людзей, я бачыла, хто працуе ў нашых школах. Гэта людзі, якія самі нічым не цікавяцца. У іх там ёсць гароды, расійскія серыялы, расійскія навіны, якія яны глядзяць дзень у дзень, так, і дзеці потым транслююць гэта ўсё ў школе. Ну вось, гэта для мяне самая такая цяжкая тэма, таму што трэба пачынаць з настаўнікаў, і настаўнікаў таксама трэба вырасціць у тых самых школах, як і прэзідэнта, як і міліцыянераў, але хто гэта зробіць, так, і таму ўсё ж такі ў Беларусі прыйдзецца пачынаць зверху, а не знізу, таму што нам вельмі трэба памяняць законы для таго, каб людзі нават старога складу пачалі жыць і думаць па-іншаму. Слушайте, вы сейчас говорите про то, что вот белорусы никуда не ездят. Я вот все время как включу CNN, там какие-нибудь очередная порция мигрантов, из Северной Африки, откуда-то из аравийских стран, из Ливии. И они все с репортером из CNN разговаривают на английском. Да. Совсем недавно читал текст Ивана Крастева, есть такой великий политолог, и у него была целая теория о том, что вот молодые люди из африканских стран, из Индии, они изучают Европу, чего они едут все в Европу и в Америку, там, или в Канаду, и в Австралию. Они их изучают, потому что они гуляют. Вот есть Google, и, знаете, там в Гугле можно по городу ходить. Так вот, он нашел где-то данные, что они там прям просто сидят и через Google гуляют там по Парижу, по Берлину, по Лиссабону. Вы сейчас про Беларусь описываете, это какое-то очень странное, потому что если даже для молодых людей из Нигерии доходит, как пользоваться Google для того, чтобы прогуляться по Берлину, то у белорусов, я так понимаю, даже это не срабатывает. То есть как бы это вот вообще параллельно всему, что я до этого слышал. И английский не язык. Господи, если молодой человек из Сирии, беженец, там, которого там, не знаю, где-нибудь в Болгарии ловят, и он в состоянии 3 слова по-английски сказать репортеру, там, а белорус, я так понимаю, у которого ни войны, ничего, да? Да. І я я згодна з гэтым, і зараз я нават сама сабе здзівілася ўнутры, таму што я упэўненая, што нікому з маіх сяброў ці іх дзяцей не прыйдзе ў галаву глядзець Париж по Гуглу. Я вам потом скину этот текст. Иван Крастев просто описывает, говорит, посмотрите, вот какие-то данные, они гуляют по Парижу, они сидят там где-то в экваториальной Африке, вокруг у них там не самое благополучное общество, вокруг у них там в джунглях какие-то банды племенные, в общем, все плохо. Они сидят на самых дешевых китайских этих самых планшетах, там, ноутбуках, сидят и гуляют, там, условно говоря, там, по Парижу. И это нормальная практика, и это их мотивирует идти до Северной Африки чуть ли не пешком, и там покупать себе лодку, и на этой лодке плыть там, до Италии, потом от Италии пешком идти до Англии. Это как бы все через интернет, через Google. Да, а тут как бы... Вот правильно кажуть, зло это ўсё ваш інтэрнэт. Не было б яго, сядзелі б спакойна ў сваёй кватэры. Беларуса Гуглом не возьмешь, я так понимаю. Зараз я вось у гэты момант прыйшла да такой высновы, што гэта іх нацыянальная ідэя, так, што яны павінны быць вельмі адукаванымі, ведаць там замежныя мовы і ведаць, куды ім ехаць. Вось ведаеце, карты жаданняў робяць, калі ўжо наклейваюць там нейкія карцінкі, чаго, як ты хочаш жыць, як павінен выглядаць твой дом, куды ты там збіраешься паехаць. І вось яны робяць нешта такое, так, і для іх ментальна гэта абсалютна нармальна з'ехаць з краіны зусім, і яны ведаюць, куды яны хочуць паехаць. Так вось, калі афрыканцы разважаюць у межах свету, так, то беларусы разважаюць у межах Беларусі, так, то яны з'язджаюць толькі па гарадах Беларусі, магчыма, у Расію, так, але я зноў кажу, што гэта такое адчуванне толькі маёй вёскі, майго раёна, таму што я сябе асацыірую, як беларуска, я з Рудабелкі, так, я не пра ўсю Беларусь кажу, я разумею, што ў Гродно, у Брэсце, у Мінску могуць быць зусім іншыя думкі ў людзей і іншыя паводзіны, але вось у маёй вёсцы гэта так, і ў школе ніхто
школе не сказаў тым дзецям, што яны могуць пайсці у Google, паглядзець Лувр ці пагуляць па Да Берліну. зачем говорить? Сам Ну нашел. так. Ну, сам пошел, нашел. Слушайте, а вы задавали себе вопрос, почему так? Почему они такие? Ну так, па-перше, Извините, если вы рядом с Брянской и Смоленской областью, то Брянская, все области вдоль границы с Россией, это Псковская, Брянская и Смоленская область, они пустые. Там даже без Гугла люди поняли, что жить здесь не надо, и они все уехали в Москву. Ну и вообще разъехались. А у белорусов они прям сидят в деревне, никуда. Ну не особо уже и сидят, если вы скажете. Да, Да, ездят в Бобруйск. Съезжают. переезжают, да, съезжают. Вот вопрос, ездят. почему такие? Вот как вам кажется? Я вот прямо тут хочу на русском языке ответить. Давайте, можно матом? Потому что, да, можно матом, да, то есть вот мы тут вспоминали советское время, так, и сейчас я уже год живу в Вильнюсе, и вижу вот это издание КГБ, которое стало музеем, и это для меня вот прям такое ощущение, что в Беларуси Советский Союз не закончился, то есть он продолжается до сегодняшнего дня. И все те ужасы, которые даже в самой России уже стали, ну, в какой-то степени страшилками истории, то в Да, Беларуси здрасте. они все... Ну, да, здрасте, то есть, ну, сейчас такое... Я Живее понимаю, всех что живых. все там... Все станет хуже, да, в ближайшее время, но даже Россия выглядит для нас, для меня, например, более прогрессивным государством на сегодняшний день, чем Беларусь, если я беру белорусскую глубинку. Конечно, российская глубинка – это страшное место, это ужас, это катастрофа вообще человеческой личности и вообще самого естества. Вот, но кто виноват? Почему так? Ну, потому что нет людей, которые бы расширяли вот эти границы сознания. Почему? Потому что это такая вот преемственность вот этих государственных систем, которые подавляют вообще что-либо. Подавляют сознание и любознательность. Любознательность, свободу, Мгм. проявление себя в каком-либо вот формате, да, когда ты можешь сам себе что-то придумать и сделать, так, У нас ощущение, да, ну вот этот уже избитый достаточно термин выученной беспомощности, так, но и наши дети в школах, они лишены вот такого навыка сделать что-то самому. То есть он должен обязательно получить задание. И вот сознание, вот это как-то формируется в рамках сознания учительницы. То есть советская система подавления сознания, подавления любознательности, подавления «я», подавления интереса вообще к миру там, и самостоятельности, она реально в Беларуси работает до сих пор и эффективно. Работает очень эффективно. И даже для меня, вот я сама по себе понимаю, что я человек, который в принципе сопротивлялся всегда тому, что я видела, но я понимаю, насколько много во мне этого. То есть даже когда я сопротивляюсь, я не могу не подчиняться всей этой системе. И я вот себя поймала на мысли, что я сама никогда не гуляла в Гугле по улицам Варшавы или Я вас научу. Вильнюса или чего-то. Правда, Это то есть- увлекательно. Да, и самое интересное, что я не хотела уезжать из своей деревни даже. Ну, то есть то, что я сейчас в Вильнюсе, это вынужденная мера. И я понимаю, что если бы у меня такой не случился коллапс, что мне пришлось уехать не из дома, а из третьей точки, не размышляя, я понимаю, что я бы из своей деревни бы не уехала никуда. То есть я бы все равно сидела там до конца, да, и, наверное, бы меня арестовали, скорее всего. Но я бы не поняла, что надо уезжать. Ну вот трудно объяснить, что это такое, но это, да, это что-то такое очень местное, очень местное. Видите, И я кто вот, может я вот это изменить? Я не знаю, ну то есть, ну нет таких людей, то есть должны действительно прийти какие-то другие люди. Ну, Слушайте, вот вы даже говорите так же, что, в общем, надо, чтобы дали задание раскрепоститься. Именно, да. Ну, потому что вот с теми людьми, которые сейчас остались внутри страны, которые живут в наших деревнях,
Очень неправильно ждать, что они в один день получат просветление и начнут действовать вдруг по-другому. Нету оснований для этого. Поэтому я верю только вот в этот верхний способ изменения, когда приходят другие люди с другими законодательными проектами, с новым укладом жизни, с вариантами вот этой самореализации, раскрепощения инициативы. И наших людей, даже взрослых, надо как маленьких учить, как вообще ставить цель, как разбирать ее на задачи, как можно идти по этим шажкам и до чего-то доходить. Этому надо просто людей учить, независимо от возраста. Мне вот одразу такая, ведаете, картинка. Я вот слухаю вас и разумею, что вот все эти як яны там правильно называются, сельвыканкамы там ці, в общем, все это выканкамы ўсе, то гэта такія, ну я не ведаю, структуры, якія займаюцца менавіта падаўленнем усяго светлага, усяго нейкіх памкненняў, якія могуць узнікнуць тэарэтычна у беларусах, а яны вот как бы скіраваныя на то, каб іх душыць. У Новай Беларусі трэба пачаць з таго, каб людзі прыйшлі вот так вот дошкамі, як ведаеце, там часы вайны, там дошкамі крыж накрыж, вокны дзверы закалацілі, там пісалі все ушылі на фронт, а тут раз закалацілі і павесілі, все пашлі нах. Освободи свое сознание, заколоти крест-накрест райвоенком. Райисполком. Ты мне я хочу яшчэ перад тым, как попрошу вас сфармуляваць вашу нацыянальную ідэю, яшчэ один момант. Вот мы з вами размаўляем акурат, ну фактычна адразу пасля дзядоў. Свята, не ведаю, ці можна назваць это свята, але ўсё ж таки дзень ушанавання продкаў. Калі ўсе беларусы, гэта ну вот закладзена ў крыві, яны прыгадваюць сваіх продкаў, яны ідуць на могілкі, яны ставяць знічкі, там яны адзначаюць, там чарку выпіваюць, не выпіваюць, это уже іншае, але прыгадваюць сваіх продкаў. На пачатку размовы вы расказвалі про тое, як беларусы, як вяскоўцы лёгка адмовіліся ад сваёй мовы, забыліся свае культуру, сваю спадчыну, ну не ведаю, там гісторыю ведалі, не ведалі, але калі і ведалі, забыліся. Вот як яно сумяшчаецца? Вот мы тут нібыта ўсіх сваіх продкаў памятаем, дзеды гэта святое, а вот так ад гэтага ўсяго вот так вот лёгка раз і адмовіліся. І калі раней беларуская мова чулася, я свае дзіцячыя гады прыгадваю, значыцца, гэта вот з вёскі прыехаў чалавек, а зараз по-беларуску гаворыць вяскоў, відаць, з Мінску прыехаў. Вот як, чаму? Ой, ну, па-першае, што датычыцца дзядоў, я таксама успамінала тое, як гэта адбываецца ў Беларусі, так, і опять-таки ж магу сказаць, што вельмі адрозніваецца ад Гродна, напрыклад, вось мая мясцовасць гомельская, і я вельмі добра памятаю, як у маёй школе нам вельмі багата расказвалі вось пра гэтыя традыцыі старажытныя, і у маёй сям'і вось гэта свята дзяды, яно было. Ну, сапраўды, мы неяк адзначалі, але гэта яшчэ было ў маім дзяцінстве. Потым, калі я ўжо з'ехала з дому, то гэта традыцыя, ну, як бы, ну, сышла, скажем так. І вы ведаеце, што, напрыклад, калі ў Гомельскай вобласці збольшага праваслаўныя людзі, то дзяды вось так масава ніхто не адзначае, і людзі не ходзяць на могілкі 1 лістапада. У нас ёсць радуніца тая, і вось вясною усе ходзяць. Ну, і там няма адзінага дня. Некалі яна там бывае ў сакавіку, некалі ў красавіку, бывае, што ў маі. І вось тады у нас ёсць гэтых 4 дня выхадных дней, і ўсе едуць у тыя вёскі і ідуць на могілкі. Дзяды ніхто не адзначае. Я вось памятаю, як я прыехала у Вільню ў верасні, і потым з сяброўкай мы пайшлі 31 кастрычніка, пайшлі на расу. Я была ў такім шоку, я сапраўды плакала ад таго, што я бачыла, таму што раней я бачыла нейкія фатаграфіі ў інтэрнэце пра тое, як знічкі там зіхацяць ля кожнай магілы, і мне казалось, што гэта нейкая пастаноўка, мабыць, ну такога не можа быць. Але потым я пабачыла гэта ўсё на свае вочы.
І вось зараз у Вільні, ну, у Літве было 4 дня выхадных, і ўсе паехалі там да сваіх продкаў жывых і нежывых, так, і ну, гэта цуд для мяне. Я б вельмі хацела, каб такая б сітуацыя была б і ў Беларусі. Але яе няма, і я не магу сказаць дакладна, але мне здаецца, што зараз у школе дзядоў ужо не ўзгадваюць. Ну, не знаю, будуць нашы гледачы, мабыць, яны мяне паправяць, так гэта или не. Таму што, ну, мой сын старэйшы правучыўся 2 гады ў беларускай школе, і ніякой такой інфармацыі я не бачыла ў падручніках і не чула ад яго. Вось. Ну, больш неяк Хэллоуін уже больш такі знаёмы для дзяцей, чым дзяды. Там была нейкая іншая частка пытання, але я забыла назву. Ну, в прынцыпе, это пытанне вот было, ну, раз вы кажаце, што ўсё ж таки там, прынамсі, у вашым раёне гэта не асабліва было распаўсюджанае, ну, то, можа, как бы здымем яго, ну, але ўсё ж таки, конечно, цікава, чаму вяскоўцы так лёгка адмаўляюцца ад, як мы кажам, матчынай мовы, ад памяці продкаў, ад беларускасці, калі яна была ў іх ввогуле. Ну, я магу гэта сказаць так, што для таго, каб у такой расійскамоўным асяроддзі, у такой агрэсіўнай расійскай палітычнай павестцы вытрымліваць беларускую і трымацца беларускай мовы, беларускай культуры, якая нідзе нікім не падтрымліваецца, таму што, як я казала, вось у нас няма культуры, ёсць аддзелы культуры, то гэтыя аддзелы культуры яны ўвогуле не падтрымліваюць, нешта робяць, але на такое. Ой, не ведаю, як гэта нават назваць. Я ўспамінаю, калі у мяне быў шок, гэта была старэйшая група, не, мабыць, ужо ў дачкі ў малодшай навагодняе свята ў дзецкім садзе, і там уключаюць песню «Русскія зімы, вы так красивы». У мяне быў шок, і пасля гэтага свята я пайшла да гэтай, ну, заведующая, як она называецца на беларускай мове, нават не ведаю, загадчыца, так, дзіцячага садка, і спытала, чаму у нас няма нідзе беларускай мовы ў гэтым дзіцячым садку, таму што ўсе, ну, вось гэты іх урокі, яны на рускай мове, ёсць толькі там 1 гадзіна беларускай мовы, якую яны ўвогуле не разумеюць, на што яе вучыць, яны яе нідзе не бачаць, акрамя вось гэтага аднаго занятка ў тыдзень. І потым я яшчэ напісала пісьмо ў райвыканкам пра тое, што, ну, давайце-ка, калі ў вас напісана ў законе, што роўнасць моў павінна быць, так давайце тады зробім, каб гэтая роўнасць была, ну, недзе выкарыстана. І з таго дня ў нашым садку ўсе святы, там, 8 сакавіка, ці там яшчэ якія былі, то заўсёды былі беларускія песні, беларускія вершы. А маю Соню пачалі, ну, як бы прасоўваць на ўдзел у беларускамоўных мерапрыемствах. Былі ў нас там нейкія конкурсы па чытанню вершаў, ну і вось яна ўдзельнічала. Але я бачыла, як нашым дзецям цяжка вучыць беларускія вершы, таму што няма вось гэтага дзіцячага кантэнту беларускага, яго вельмі мала, так, яго трэба спецыяльна шукаць і трэба спецыяльна ўключаць, так дзіця нідзе з ім не сутыкаецца. Ну вось, і гэта вось таксама вялікая боль. Я лічу, што беларуская дзяржава займаецца генацыдам значна даўней, чым з 20-го году, і гэта, па-першае, датычыцца вось мовы, і беларускія дзеці мелі набагата больш вось магчымасцяў вучыць польскую мову, чэшскую мову, нават англійскую мову, калі б яны размаўлялі на беларускай, таму што беларуская мова, яна ўсё ж такі мае вось гэты звяз з еўрапейскімі мовамі і культурай. Ну вось, але гэтага не адбываецца, і таму беларусам цяжка як вучыць і рускую, і тым больш і беларускую. І вы не ведаеце, мабыць, але гэта дакладна так, што сёння ў 1 класе беларускай дзяржаўнай школе ёсць толькі 1 гадзіна беларускай мовы, і беларускай літаратуры як такавой увогуле няма такога урока. У той час, як рускай мовы 4 гадзіны і рускай літаратуры 4 гадзіны. Ну вось, што тут беларусы читают Чехова, что ли?
Чех? Чехова. А Заронак же табе сказаў наш паэт Пушкін. Все. Мгм. Спадарня Ольга, на заканчэнне я безумоўна, вот вы колькі разоў казалі, не скажу за ўсю Беларусь, таму я не патрабую вас сфармуляваць нацыянальную ідэю там для беларусаў ці хаця б там для ваших аднавяскоўцаў, але вось скажем нацыянальная ідэя у адпаведнасці, з якой вы жывіцё, якой бы, можа быць, вы хацелі падзяліцца. Для мяне як беларуса з рудабелкі увогуле таксама такі выраз як нацыянальная ідэя гэта цяжка. Я не ведаю дакладна, што гэта ёсць, але я веру, што беларусы іншыя ад усіх, чымсьці падобныя на украінцаў, недзе на палякаў, дзесьці з расіянамі там маюць адны і тыя ж звычкі. Але я веру, што беларусы яны беларусы. І моя нацыянальная ідэя, каб, па-першае, адукацыя вярнулася вось у беларускую мову, каб людзі адчулі вось гэту культурную прывязку. Таму што калі мы размаўляем на розных мовах, мы нават пачуцці маем іншыя. Калі на англійскай адно і тое кажаш, ці на беларускай, ці на рускай, то адчуванні будуць рознымі. І таму вось нацыянальная ідэя, па-першае, так, гэта мова. З гэтага павінна ўсё пачынацца. Калі будзе мова, тады будзе беларускае сазнанне. Вось гэта увасабленне свету, усяго сусвету па-беларуску. І вось ужо ад гэтага, я думаю, што мы зможам атрымаць нейкі новы рэзультат сваёй нацыі. Нам трэба новыя законы, законы людзей з беларускім сазнаннем, якія будуць все гэта падтрымліваць, і тады беларусы неяк устануць на ногі, пусцяць свае карані, будуць моцнымі для того, каб глядзець сябе, і щоб Беларусь не была такім месцам, адкуль хочацца з'ехаць, а стала таким утульным краем, куды хочацца наадварот прыехаць. І хацелось бы вывучаць і культуру, і мову, вось гэта ўсё. Але, на жаль, я мала ў гэта веру. Я не аптыміст па гэтых справах. Вельмі цяжка было, усяго загублена вельмі багата, вельмі шмат у людзей у галавах, па-першае. Таму вось. Я не ведаю, што такое беларуская нацыянальная ідэя, але мне хацелася, па-першае, каб людзі хаця б вярнуліся да мовы, а потым ужо ўсё можа стаць магчымым. Ну што ж, выдатная нацыянальная ідэя. Можна, вот, дарэчы, яна для таго і ёсць нацыянальная ідэя, што, можа быць, гэта такое, вот, што падаецца недасяжным, але да чаго трэба імкнуцца, і што па выніку, хай не адразу, не заўтра, не паслязаўтра, а праз колькі часу, але становіцца рэчаіснасцю. Дзякуй вялікі. Ольга Павук, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Да, мне падказваюць, што я не прадэманстраваў, што нягледзячы на тое, што вы не побач зараз з намі, я не магу вам уручыць. Тым не менш, вось гэты кубачак ад Еўрарадыё, ад праграмы «Ідэя X» і нашага партнёра крамы хай і зачыненая, некалі яна вернецца як мова, так і яна, крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Гэты кубачак ён ваш, пры аказіі перададзім яго вам у Вільню спачатку. А можа, глядзіш, хуткім часам сустрэнемся ў Беларусі, то прыедзем да вас у Рудабелку і там аддадзім. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ольга Павук, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.